Чулі мы, што парламенцкая асамблея АБСЕ прыняла адмысловую рэзалюцыю ў справе Беларусі, але што гэта азначае? Што будзе з гэтага дакументу? Ну, па-першае, я хацеў бы пачаць з таго, што парламенцкая асамблея АБСЕ не проста раніцай прачнулася і дэпутаты прынялі рэзалюцыю першую за доўгія часы па Беларусі. Гэта вынік працы дэлегацыі беларускіх дэмакратычных сіл, у склад якой уваходзяць таксама чальцы каардынацыйнай рады. Гэта вынік папярэдняй працы, дзе адбывалася лабіяванне прыняцця такога дакумента, агульнай дэкларацыі і адмысловай рэзалюцыі. Рэзалюцыю нам дапамог арганізаваць, як бы мовіць, каб ее прынялі наш вельмі добры сябра са шведскага парламента, старшыня шведскай дэлегацыі Бьорн Сёдер. Менавіта ён быў дакладчыкам па пытанні гэтай рэзалюцыі. І фактычна тая дэлегацыя ценявая, якая была створана ў мінулы раз у Вене, зараз прадэманстравала першы свой вынік, дзякуючы таму, што сумела наладзіць кантакты з групамі розных дэпутатаў з розных краінаў. І вось гэта прынята Гаагская дэкларацыя, дзе ў пункце 159 узгадваецца Беларусь, працягваючыся рэпрэсіі і неабходнасць выправіць сітуацыю Беларусі, каб змяніць палітыку дачынення да Лукашэнкі. Ну і адмысловая рэзалюцыя. На што гэта ўплывае? Гэта вельмі моцны палітычны сігнал краінам АБСЕ і іх нацыянальным парламентам. То бок зразумела, што юрыдычнай моцы няма ў гэтых дэкларацый і ў гэтых рэзалюцый, але калі, напрыклад, некаторыя краіны захочуць змяніць палітыку дачынення да рэжыму Лукашэнкі ці да беларусаў, якія вымушаны былі з'ехаць, яны і будуць у любым выпадку звяртаць увагу на тыя дакументы, якія прымаў і парламент, Еўрапарламент, і парламенцкая асамблея Рады Еўропы, і, зразумела, парламенцкая асамблея АБСЕ. Гэта такая палітычная надбудова для таго, каб рашэнні, якія прымаюцца ў нацыянальных парламентах, яны ўсё роўна мелі нейкую рамку агульнай палітыкі. Зразумела, суверэннае канчатковае рашэнне прымае той ці іншы парламент, але дэпутаты, якія удзельнічаюць у парламенцкай асамблеі АБСЕ, яны даносяць да сваіх партыйцаў пра гэтае рашэнне, пра гэтыя рэзалюцыі. Зразумела, усе будуць спрабаваць ўсё ж такі прытрымлівацца гэтай агульнай палітыкі. То бок гэта не выканаўчая функцыя, а такая задаючая рамку, заканадаўчая моўна. І вот мы глядзім, што нашы гледачы з гэтай нагоды думаюць. Тое, пра што вы кажаце, праз палітыку іншых краінаў, згодныя з вамі 30%. 26% кажуць, што паколькі няма этой абавязковай юрыдычнай сілы, то ўсё ж такі не. 15% кажуць так, але ў перспектыве і даволі доўгая яна можа быць. І 30% зноў вяртаемся да палітыкі краіну, цяжка адказаць. І насамрэч, калі мы кажам пра тое, што гучаць нейкія наратывы, якія пасля ідуць у канкрэтныя краіны, то вот пытанне, ці ў гэтых краінах, у палітыкаў гэтых краінах сапраўды дойдуць рукі да таго, каб вырашаць праблемы Беларусі. У любым выпадку Беларусь гучыць на гэтым узроўні, і палітыкі гэтых краінаў, і ў першую чаргу тыя, якія мяжуюць з Беларусі, у іх у любым выпадку гэта будзе ў парадку дня, бо Беларусь сапраўды важная краіна для суседзяў. І тая пункт рэзалюцыі, пункт дэкларацыі 159, дарэчы, ён быў ініцыяваны чэшскімі дэпутатамі сумесна з польскімі дэпутатамі. Вось гэта как бы ініцыятыва, гэта дэманстрацыя таго, што суседзі, гэта для іх прыярытэтная тэма. Адзін з пунктаў рэзалюцыі – гэта заклік да іншых краінаў АБСЕ, каб яны разважылі магчымасць далучэння да вось гэтага літоўскага пазову супраць рэжыму Лукашэнка ў міжнародны крымінальны суд. Нагадаю, што гэты пазоў быў складзены яшчэ ў восень 2024 года. Вы пералічваеце дэпутатаў са Швецыі, з Польшчы, з Чэхіі, аднак гэтыя дзяржавы не спяшаюцца. Так, гэта пазоў, дарэчы, і праца над гэтым вядзецца з іншымі дэпутатамі, тым больш створана група за дэмакратычную Беларусь на палях парламенцкай асамблеі АБСЕ. 35 дэпутатаў падпісалі дэкларацыю аб стварэнні гэтай групы з 18 краінаў. Зразумела, краіны і ўрады, міністэрстве замежных справаў прымаюць канчатковыя рашэнні па такім складаным пытанні, як далучэнне да пазову Літвы ў міжнародны крымінальны суд. Чаму не далучаюцца? Баяцца эскалацыі, не хочуць у кожнай краіне розныя прычыны могуць быць. Некаторыя краіны могуць сапраўды баяцца эскалацыі, некаторыя краіны не лічуць гэта зараз перспектыўным для сябе, бо маюць іншыя накіроўкі
накірункі больш важныя. Ну і трэцяе, я думаю, што гэта таксама звязана з матэрыяльнымі выдаткамі. Дадаванне да пазову Літвы, гэта как бы у тым ліку удзел у фінансаванні самого расследавання. Афіцыйная Вільня наважылася на гэта. Афіцыйная Вільня наважылася на гэта, бо яна лічыла гэта прыярытэтным для сябе. І зразумела, менавіта Літва больш за ўсё атрымала гэтага ціску з боку рэжыму Лукашэнкі, бо беларусаў выштурхоўвалі, бо па сутнасці позыў ён за дэпартацыю і стварэнне атмасферы страху і тэрору ў Беларусі. Артём, але калі мы кажам все ж таки пра магчымасць, што будуць далучаны таксама і іншыя краіны, яны выступяць разам з Літвой. Як вы гэтую магчымасць у адсотках ацэньваеце? Ці ўвогуле гэта магчыма сёння ў 26-м? Я думаю, что цалкам магчыма. Я бы не казаў, што там 90-80%. Паўтаруся, гэта будзе залежыць шмат ад чаго, як будзе паводзіць сабе рэжым Лукашэнкі. Гэта таксама ўплывае. Калі ён будзе дальш працягваць гэты транснацыянальныя рэпрэсіі, гэты злачынствы супраць чалавечнасці, то зразумела і падставаў будзе больш для гэтага. Ну і таксама як будзе развівацца сітуацыя ў расійска-украінскай вайне. Шмат кантэксту для гэтага. Тэкст рэзалюцыі заклікае ўзмацняць санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі альбо нават прынамсі утрымліваць так ты, якія ёсць, пакуль сітуацыя ўнутры краіны не зменіцца. Тым часам днямі палітык лідар руху «Вольная Беларусь» Зянон Пазняк напісаў артыкул, які называецца «Еўрапейскі тупік». Цытую: «Дыктатура цалкам эканамічна пераарыентавалася на Расію, умацавала сваю ўладу і праводзіць сістэмны гібрыдны генацыд беларусаў шляхам татальных рэпрэсіяў народа». І бачым, што і далей таксама цытата ранейшая: «Палітыка эканамічных санкцыяў і развязу дзеля ліквідацыі Беларусі пад выглядам барацьбы з дыктатурай Лукашэнкі не дала чаканых для Еўропы вынікаў». Спадар Артём, на вашу думку, калі вынікаў нейкіх няма, то ці патрэбныя санкцыі, ці ёсць вынікі, і вы не згодзіцеся? Конечно, не пагаджуся. Слухайце, калі хтосьці кажа, што вынікаў няма, гэта не значыць, што вынікаў няма. Гэта па-першае. Па-другое, зразумела, што санкцыйны ціск – гэта той працэс, які працягваецца ўжо даволі доўгі час, але сітуацыя ў эканомікі, зразумела, яна пагаршаецца. І гэта вядзе да таго, што Лукашенко ўжо зараз спрабуе камунікаваць з захадам, спрабуе наладзіць гэтыя кантакты, каб папрасіць, каб яны адмянілі санкцыі, каб яны іх знялі. Але для гэтага яму патрэбна, па-перш, змяніць палітыку. Вось гэта дэкларацыя, рэзалюцыя, яна дэманструе гэта. Але ці не было ад пачатку, што санкцыі меліся прывесці да зменаў у Беларусі? Менавіта да таго, каб не Лукашенко дамаўляўся, а каб яго не было? Санкцыі заўсёды ўводзяцца ў адказ на нейкія дзеянні. І яны, іх першая галоўная мэта – гэта змена палітыкі, а не змена рэжымаў. Наратыў, што санкцыі змяняюць рэжымы, я не ведаю, адкуль ён узяўся, гэтага ніколі не было. Санкцыі, яны накіраваны, каб змянілася палітыка рэжыму Лукашэнкі. І, дарэчы, у гэтай дэкларацыі і рэзалюцыі таксама гэта прапісана. Выконваеце патрабаванні маскоўскага механізма АБСЕ, вы вызваляеце палітвязняў, спыняеце рэпрэсіі, і тады будзе зусім іншыя рэзалюцыі і дэкларацыі. Вось так гэта працуе. Парламенцкая асамблея АБСЕ звяртае ўвагу, што прынамсі 600 тысячаў беларусаў былі вымушаныя пакінуць сваю бацькаўшчыну. І вось у гэтым кантэксце варта звярнуцца да яшчэ адной тэмы, бо адна справа гэта дэкларацыі ў высокіх залах, кабінетах, другая справа, што робіцца на зямлі. Так бы мовіць, прэцэдэнт у адмове беларусам у міжнароднай абароне ў Польшчы з небяспечным тлумачэннем. Беларуска атрымала адмову пасля года чакання на рашэнне ў справе. У абгрунтаванні было сказана, што маштаб рэпрэсіяў у Беларусі нібыта змяншаецца. Што гэта можа азначаць для іншых беларусаў у Польшчы? На гэткае пытанне адказала юрыстка Вольга Дабравольская. Давайте паслухаем і вернемся да размовы. Калі мы сёння размаўлялі пра гэта, на твары шэфа ўпраўлення было бачнае здзіўленне, калі я працытавала гэты кавалак, што ў Беларусі адбыліся выбары, якія, аднак, не былі прызнаныя ніводнай краінай еўразвязу. Ну і таксама, што рэпрэсіі спадаюць. Яны змяняюцца так, але не спадаюць. Гэта вельмі небяспечны кірунак, гэта толькі пачатак, і таму мы моцна занепакоеныя такой інтэрпрэтацыяй, якую мы цяпер бачым, бо мы не ведаем, да чаго гэта можа прывесці. Гэта можа скончыцца на гэтых некалькіх адмовах, якія будуць абскарджаныя, але можа мець і працяг. Спадар Артём, я ведаю, што вашыя калегі знаў таксама разам з юрысткай Вольгай Дабравольскай сустракаліся з кіраўніком управлення па справах іншаземцаў у Польшчы і ўздымалі гэтую праблему. Але на ваше меркаванне,
Ці Польшча змяняе сваю палітыку адносна беларусаў? Ну, маё меркаванне, што гэта як прэцэдэнт, хутчэй, выканаўца. Чыноўнік мясцовы проста такую зрабіў велізарную памылку. Я ўпэўнены, што нават і гэтая сустрэча з спадаром Цытрыновічам, прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў, яны пасля гэтага адбудуцца некаторыя, можа, дакументы, да, нейкае даручэнне пойдзе, каб больш уважліва разглядаць пытанні, звязаныя Але з чаму такое Беларусю. ўвогуле адбываецца? Чаму чыноўнік можа польскі сабе дазволіць такія словы, што рэпрэсіі ў Беларусі змяншаюцца, і вось выбары былі ў 2020 годзе, але былі яшчэ на 25. Мне складана паведаміць, бо я не разумею, хто гэтым займаўся. Я ўсё ж такі спісваю тут на чалавечы фактар. Калі б мы пабачылі, што гэта, напрыклад, такіх у нас адказаў было 10, 20, 30, туды, конечно, трэба біць такую велізарную трывогу, да? Але зараз пакуль гэта такі адзін інцыдэнт, які трэба разглядаць, і добра, што адразу ідзе рэакцыя. Вось, як вы казалі, да, у вялікіх залах на парламенцкай асамблеі абмяркоўваюцца такія напрамкі, фіксуюцца пазіцыі, потым, на жаль, часам адбываюцца такія кропкавыя рэчы, і вось падчас менавіта гэтых сустрэчаў з Цытрыновічам можна сказаць, ну, глядзіце, у вас тут зафіксавана, нават вашы прадстаўнікі, вашы дэпутаты зафіксавалі, што ў Беларусі адбываюцца рэпрэсіі, а вось тут адбываецца, што нейкі чыноўнік такое прыняў рашэнне. Давайте пераглядаць, давайте вырашаць гэта пытанне. Гэта сістэмная такая праца, парламенцкая на сваём узроўні, выканаўчая структура, кабінет на сваём. Так, але калі мы кажам пра сітуацыю, што сёння ў 26-м годзе значна складаней чалавеку звярнуцца па тую ж міжнародную абарону, бо паўстае пытанне, а дзе ты быў пасля 20-го, чаму ты звярнуўся толькі цяпер? Што можа табе пагражаць? Ці гэта сведчыць пра тое, што людзі, якія цяпер звернуцца, яны сапраўды сутыкнуцца з непаразуменнем і з адмовамі, бо 6 гадоў мінула. Я думаю, што такая рызыка, яна зразумела існуе, як казала экспертка, але я думаю, што мы зможам пераконваць нашых партнёраў у Польшы пра тое, што рэпрэсіі набылі скрыты характар, што яны працягваюцца, што нічога ў Беларусі не змянілася, проста оно прыняло іншую форму. І вось у гэтым кантэксце, думаю, разуменне, дзеля чаго гэта ўсё патрэбна, я думаю, што людзям бачна. Адзінае, што хацеў бы зазначыць, калі б не было, напрыклад, у парламенцкай асамблеі нашай дэлегацыі, то там прысутнічала дэлегацыя рэжыму Лукашэнкі, спадар Рачкоў і Румо. Вам удалося, дарэчы, сутыкнуцца? Не, мы так не перасякаліся, але хацеў бы зазначыць, што яны казалі, што ў Беларусі няма парушэнняў правоў чалавека, ім вельмі не спадабалася што шведская дэлегацыя звярнула ўвагу і прапанавала гэтую рэзалюцыю, і казалі, што у вас у саміх там парушэнне правоў у Швецыі, а вы нам тут распавядаеце, што ў Беларусі ўсё добра. І вось уявіце сябе, каб не было гэтай дэлегацыі, каб не было працы ў дэмакратычных сілаў, прыязджалі бы вось гэтыя дэпутаты і казалі, слухайце, у Беларусі ўсё добра. І польскія дэпутаты, і чэшскія, і ўсе іншыя дэпутаты бы слухалі гэта і не звярталі на ўвагу. І тады бы вось такіх адмоваў, як разавая зараз адбылася, іх было бы вельмі шмат. Але гэта магло прывесці да змены палітыкі. Ёсць яшчэ адзін момант. Вітаўт назваў, так, 600 тысяч прагучалі менавіта такія лічбы ў рэзалюцыі, і прапанова беларусаў лічыць асобнай групай, якая патрабуе спецыяльных прававых гуманітарных рашэнняў. Наколькі, на вашу думку, гэта рэальна? Складана. Гэта складана, але у чым вялікая розніца? У нас няма дзяржавы. Дзяржава пазбавіла нас магчымасці атрымліваць пашпарты, то бок звяртацца ў дыпламатычнае прадстаўніцтва. Так, украінцаў складаная сітуацыя, але яны могуць вярнуцца ва Ўкраіну і змяніць дакументы ці звярнуцца ў свае консульствы і амбасады. У нашым выпадку такой магчымасці няма. Нас проста пазбавілі дзяржавы. Таму і мы спрабуем данесці да нашых партнёраў, што, глядзіце, у нашай сітуацыі яна вельмі складаная і патрабуе нейкіх крэатыўных падыходаў, больш складаных. Наколькі якая краіна на гэта пойдзе? Ну, вось мы ведаем прыклад Гішпаніі, дзе проста пашпарты пратэрмінаваныя афіцыйна сталі улічваць як дзеючыя пашпарты. Кожны будзе іскаць розныя падыходы, але нам трэба даносіць гэтую пазіцыю да ўсіх парламентароў, да ўсіх краінаў, каб яны ведалі, што беларусы вось у такім стане, у такой сітуацыі. Я яшчэ на момант толькі звярнуся да сітуацыі з людзьмі, якія шукаюць прытулку, у прыватнасці ў Польшчы, бо не раз мы чуем, і я асабіста таксама гэта чую і бачу ў асяроддзі беларускіх эмігрантаў, што складаецца ўражанне, што ў апошнія гады стаўленне пагоршылася, бо калі раней можна было атрымаць міжнародную абарону цягам паўгода, цяпер людзі чакаюць год, паўтара,
2 гады, чалавек нават які выйшаў з турмы, а гэта пытанне і права на працу, і як чалавеку жыць, утрымлівацца. Ці гэта можна неяк карэнна змяніць? Неяк давесці проста да польскай бюракратыі, наколькі беларуская справа ўразлівая і наколькі тут патрэбная нам дапамога? Гэта праца ўжо вядзецца даўно. Тут пытанне ўсё ж такі палітычнай волі нашых партнёраў. Па-другое, тое, што тычыцца велізарнай групы палітвязні, якія былі вызвалены, яны даволі хутка Тыя, хто вядомыя, так, але людзі, якія, напрыклад, міжнародную абарону, я разумею, індывідуальна што такіх ўцякалі. зразумела больш, і тут у гэтым сэнсе, канешне, даносіцца пазіцыя, што неяк трэба хутчэй гэта ўсё рабіць, але таксама трэба разумець, што польскія чыноўнікі, польская бюракратыя, яна не ўсемагутная, і у іх тут шмат украінцаў, шмат беларусаў, шмат іншых дзяржаў, шмат іншых уцекачоў, якія таксама тут знаходзяцца ў Польшы ў складаным становішчы. І вось наша тэза базавая, што сапраўды мы адрозніваемся ад іх, бо ў нас увогуле няма дзяржавы, і дзяржаўны інстытут фактычна супраць нас змагаюцца ў адрозненне ад іншых. Але гэта змена заканадаўства на ўзроўні ўсёй Польшы, і мы бачым, што тут далёка непростая палітычная сітуацыя, і такі рашэнні патрэбна будзе абгрунтаваць польскаму грамадству, і я не ўпэўнены, што зараз палітыкі пойдуць на гэтыя рызыкі для сябе. Спадар Арцём, напрыканцы размовы хацелася б закрануць яшчэ адну тэму, звязаную з каардынацыйнай радай, якую вы ўзначальваеце. Аліна Харасава заявіла, што вяртаецца ў гэты орган. Прайшоў месяц пасля таго, як з'явіўся прапагандысцкі фільм, дзе паказалі, што нібыта яна згадзілася на супрацу з украінскімі спецслужбамі. Насамрэч, гэта былі лукашэнкаўскія спецслужбы. І цяпер яна збіраецца займацца падрыхтоўкай стварэння пастаяннага прадстаўніцтва беларускіх дэмакратычных сіл у парламенцкай асамблеі АБСЕ. Называе гэты праект адной са сваіх галоўных задач. Ці вы падтрымліваеце, па-першае, яны ўвогуле прыход у КР, і ці падтрымліваеце гэты кірунак дзейнасці, каб яна гэтым займалася? Я першыню пра гэта чую, што на нашай ніве з'явіўся такі матэрыял. Яна можа так казаць, але вось гэтай дэлегацыі яна не ўдзельнічала. Я не ведаю, ці можа камусьці дапамагала ў падрыхтоўкі матэрыялу, але пра гэта ўпершыню чую. Што тычыцца яе вяртання, у нас бюракратычна скажу, у нас няма такой функцыі прыпынення ці непрыпынення. Яна фактычна вось як была абраная, так і заставалася чальцом каардынацыйнай рады. Яна не падавала афіцыйныя заявы пра сыход з каардынацыйнай рады, таму застаецца яна дэлегатка каардынацыйнай рады. Ці камісія па нацыянальнай бяспекі будзе ініцыяваць у дачыненні яе нейкія працэсы, ці іншыя фракцыі, гэта іх суверэннае права, такое рашэнне. Ці захоча яна гэтым займацца, я не ўпэўнены, што дэлегаты падтрымаюць яе як дэлегатку ў склад парламенцкай асамблеі АБСЕ. А ваша ўласнае меркаванне, яна мае застацца пасля гэтага інцыдэнту са спецслужбамі в координаційнай раді? Мае прадстаўляць? Я думаю, што я б на яе месцы сышоў бы сам з координаційнай рады, але гэта, паўтарусь, як спікер не магу ціснуць ці ўплываць на рашэнне чалавека. А па-другое, займацца міжнароднай працай, я не думаю, што проста за яе прагаласуюць дэлегаты.